Полымя не разгаралася, і мужчына паднёс да мангала кіслародны балон. Агонь разгарэўся, пасля чаго адбыўся моцны выбух. Па вывадах следства менавіта мужчына дапусціў грубае парушэнне правілаў бяспекі. Прычынай хімічнай рэакцыі стала трапленне ўнутр балона масла. У выніку на месцы здарэння загінулі бацька, 3-гадовы сын і дачка, якая тыдзень не дажыла да 2-годдзя. Жонку і 6-гадовага сына з цялеснымі пашкоджаннямі шпіталізавалі. У медыкаў утрымалася выратаваць ім жыццё. Установлено, что мужчина работал газорезчиком в цеху ремонта металлургического оборудования БМЗ. Исходя из должностных обязанностей, он владел познаниями в организации безопасного проведения огневых работ, мерами предосторожности при работе с применением кислорода. В свободное время увлекался сбором и резкой металлолома, который осуществлял при помощи кислородных баллонов. По причинению смерти по неосторожности узбуджена криминальная справа. Папярэдняе расследаванне па ёй і крымінальны пераслед у дачыненні да памерлага спынены.